У тебе сьогодні добрий настрой? О, так. Столасу разбил сердце той маленький бес, з яким ён сустракаўся. О, Так, думаю, ён нарэшце зразумеў, што тая брудная істота выкарыстоўвала яго толькі дзеля грымуара. Нікчэмны прыдурак. дзеля чаго? Той шыкоўныя кнігі. Не, чакай. Столас дазваляў бесу карыстацца грымуарам Гаэці, і ты мне гэта не казала? А табе што? А то мы так доўга спрабавалі захапіць уладу твайго юрлівага мужа. І ўвесь гэты час ты ведала пра ягоныя неймаверна незаконныя справы і нават не падумала, што будзе добрай ідэяй паведаміць мне! Не крычы на мяне! Вось, блядь, і паведаміла. Табе так пашанцавала, што ты гарачая, Стэла. Дык вы ўсе нагадайце, мы стажёры, сэр, і шукаем крутыя прадпрыемствы для працы. Так, я ведаю, што такое стажёры, я не ідыёт, але зараз няма грошай на новых супрацоўнікаў. О, стажёры працуюць за досвед, сэр. За што? За досвед? О, то бок задарма? За досвед? Ну, задарма так задарма, хлопчаты наняты. Сэр, вам варта гэта ўбачыць. Выходзьце, вы абкружаныя. Супрацоўнікі нелегальнага бізнесу і МП, вы ўсе арыштаваныя за парушэнне дэманскага закона. Здавайцеся. Вам гамон, ребяткі! Бліц, што нам рабіць? Вам не ўцячы! Хутчэй, хаваем усё! Выдаленне гісторыі запросаў, кнопка хутчэй. Збой, пайшоў нахер. Выходьте с поднятыми руками. Мы вас побьем. Что? Але толькі крыху. Блять! Няма куды бегчы, чырвоныя гаўнажэры. Бля. Мы вас побьем, але толькі крыху. І можа не моцна. Выходьте. Я намагаюся, блять, яно не гарыць! Шредер зашаміла! Імправізуй, Моксі! Выходьте с поднятыми руками. Бяжым, народ! Бліц, нас убачаць! Ну, мы альбо ўцячэм, альбо сустрэнем наступствы. Гэта ўваходзіць у абавязкі? Скочым у фургон, хутчэй! Давай, ну, куды мы едем? Далей адсюль. Рыхтуйцеся да жыцця ў бегах. Як же я, блядь, ненавіджу цябе, Бліц! Стоять, злачынцы! Ды добра, народ, гэта адно вялікае непаразуменне, гэта наконт сіротак, бо яны ўжо былі хворыя. Цішыня! Мы тут, каб вынесці прысуд бесу злачынцу Бліцу. Насамрэч, сэр, у канцы... Ёсць літара О, як вы сказалі. Цябе з каманды судзяць за крадзеж магутнай рэліквіі Гаэці для нелегальнага асабістага выкарыстання ў царстве смяротных. Якія будуць апраўданні? О, дык гэта праз кнігу? Я не краў яе, то бок спрабаваў. Але калі гэта замах на злачынства быў незаконным? Заўсёды. Справа ў тым, што мне яе пазычылі добра, дазволілі пакарыстацца. Хлусіня! Ваша честь, я кажу ад імя страшна прывабнай сястры.
павінен засведчыць, што гэты грубы бес навязваў сябе яе мужу Столасу, які, у адрозненне ад такога адказнага і прыгожага гаэцкага дэмана, як я, быў занадта слабы і засаромлены, каб прызнацца. Небарака. Што? Гэй, я ні да чаго не прымушаў. Гэта мярзотны, агідны бес пасароміў свой род. Ён пайшоў на крайнія меры дзеля сваёй выгады. Усё было не так. Маўчаць! Сатана, прабач. Што мы казалі пра негатыўныя энергіі ў храме розуму? Так, не забывай рабіць глыбокія ўдыхі. Так, пэўна. Далей. Я хацеў дадаць, ваша чэсць, што ў дадатак да жудасных учынкаў з нашым дарагім улюбёным Столасам. Чакай, а дзе ўвогуле сам Столас? Няўжо сам не можа выказацца? Кекарахо. Яму не паведамілі пра гэты суд. Чаму? Калі справа яго тычыцца, ён павінен быць тут, не? Ну, пойдрукре. Трэба прызваць яго зараз жа. Добра, Васаго. Заваліся. Но мы вояка яр пендехо арванте. Мы са Стеллай не хацелі траўмаваць яго сустрэчы з агрэсарам. Які, я хачу дадаць... Драматычная пауза? Сплянаваў змову на яго забойства. Што? Што ты верзеш? Пута мадре. Якога хера вы кажаце? Гэта быў не ён. Мы не ведаем, хто хацеў смерці Столаса, але гэта быў не бліц. О, ну, магчыма, варта спытаць. У кіллера асабіста? Які пагадзіўся даць паказанні ў абмен на асабісты імунітэт. Так, гэта быў ён. Ён заплаціў мне за забойства Гаэці, каб скрыць крадзеж... Рэпліка? Грымуара. Так, яго. Што? Слухайце, я сам забойца добра. Калі б я хацеў забіць Столаса, я б зрабіў гэта сам. Нам, блядь, гамон. Чакайце, я не гэта меў на увазе добра, проста кажу, што мог бы сам забіць Столаса. Але я б ніколі гэтага не зрабіў. Якое расчараванне. Гэта лухта, народ. Я сустракала гэтага беса раней. Ён та яшчэ нечаканка, але вельмі вясёлы, варта яго выслухаць. Думаю, ўсё не так страшна. Так, упэўнена, у яго былі на тое прычыны. А, ды сціхніце вы двое. Усім вядома, што вы сохнеце па гэтых плябеях. У адрозненне ад усіх нас. Так, Леві? О, у цябе нейкія праблемы, мам? Ты падгараеш, бо ніхто не хоча трахацца з палёнай кучай клоунскага гаўна. Увогуле, смак чыструк. Чаму б табе не пахудзець да сваёй бадягі, сучка? Чаму б табе не выебаць самога сябе, тлусты мудак? Чаму б вам не пачаць галасаванне? Хто хоча гадзінамі слухаць сведчанне? Хто хоча казніць беса і вярнуцца дадому да абеду? Ой, да нахер вас! Ха! Выкусі, блядская! Табе трэба было ведаць сваё месца, бес. Вось што адбываецца з ніжэйшымі дэманамі, якія спрабуюць прабіцца наверх. За зрадлівае злачынства, крадзеж грымуара Гаэці для незаконнага выкарыстання, нанясенне шкоды прынцу Гаэці і незаконны праход да спіралі смяротных, ты, Бліцу, і твая каманда прыгавораны да смяротнага пакарання. Гэй, Леві, адсвяткуем смерць гэтых бесаў. Гайда на спатканне, га? Поедем за горад, што думаеш? І праз твае дзёрзкія дзеянні супраць законаў пекла твая казнь будзе транслявацца па 7 колцах. Каб нагадаць усім бесам, чаму нельга кідаць выклік нашай магутнасці. О, зрабі што-небудзь! Не іх, ваша мосць. Гэта быў я, толькі я, добра, Які гэта будзе урок, калі вы проста заб'еце ўсіх? Ты смееш казаць мне, як караць? Сатана! Прабач, ведаеш, сёння такі аметыставы дзень, а ты паводзішся як рубін, га? Памедытыруй, падраўняй свае чакры. Слухайце, ўсё пекла ўбачыць, толькі як вы караеце бесаў, якія проста выконваюць сваю працу. Я злачынец,
Ані Яни. Бліц, що ти робиш? Файно, я створив бісів послухмяними, тому не бачу причин їх за це карать. Казніце тільки командливого. О, чорт, гэта нечакана, прабач, Мокс, я зрабіў усё, што мог, я просто... Вы ж ведаеце, што ён пра вас. Вось, блядь. О, мой Люцифер, що вони роблять? Ці будуть у тебе апошнія слови. Ми зробимо вигляд, що слухаємо. Я толькі спрабаваў падняцца над тупым блядскім месцам, у якое вы нас усіх загнали! Ваша мость, прашу! Бліц просто... Моксі, хопіть. Бліц, я не дазволю. Гэты руды сучы сын не хоча нас пачуць. Просто... Паклапаціся пра луну за мяне. Не, я не могу глядеть, Милли. Люблю вас, народ. О, святые черти. О, Столас! Дупай прямо мне ў твар! Якога Люцифера тут адбываецца? Я зараз усё растлумачу адзіным зразумелым мне спосабам. Песняй! Так, так! Кантала, детка! I came down just as soon as I heard of the imp stood accused of a devilish crime. Could it be that a worm such as this, half a brain, could concoct such a plot so sublime? Does this fool deserve the flame, or is someone else to blame? Like who, you ask? Some kind of mastermind, a mind behind the plan. Some villain's grand design to use the book to breach the world of man. Could he be roaming free, scheming more mastermindery? Will he rest? Who knows what he may unleash? Next, do you execute this little wretch? Pat yourself on the back, close the case. Let this imp take the blame, take the fame. Let his name light a fire in the hearts of his race. Why, it's more than I can bear. I must make all of hell aware. Fuck it! I am the mastermind, the hand that holds the strings. No simple imp of mine could master the disaster. Oh, it stings that you thought you had caught the schemer of the schemes I wrought. I confess it was me, and I have no regrets. I have regrets. Why am I throwing my freedom away for this idiot? I would rather be dead than live life without you by my side. So if it keeps you alive, what are you doing? I don't deserve this. I am the mastermind, the master of my fate. Sure as the stars have shined, I'll give my life to clean your slate. You're my light, you're my heart. Only death can rend our love apart. О, як гэта чароўна. Нам здрадзіў адзін з нашых, дэман Гаэці. Твоя пыха узяла верх над табой, прынц Столас. I am the mastermind, and here I am the law. I rule the endless dark since long before the golden angels fall. So you see, next to me
your master plans all look so small. Little mice, when you break my rules, you pay the price. Отпустите пешку. Столас Гетті. Ганьба тобі. Не, Столас, ты не можешь так зробить, Столас, прошу. Отъебитесь от меня, Столас! Столас! Блядски, використай сили, зроби что-небудь, Столас! Пустите меня! Вау, які тривалі двери! Ау, моє крохке запястье! Сэр! Тата, Вы тут! больше ніколи так не роби, сраний ідіот! Що ти робиш? Ну, хіба ви не збираєтеся, типу, казніть мене? О, ні, вядома, ні. Ти ж Гетті. Але я здійсню жахливе злочинство. Так, здійснив. Але ти королівський демон, тому твоє життя коштовне. Так, я могу идти? Ти думаєш, що ти... Ні. Ні, ти добре проїбався, тому придумаємо тобі відповідне покарання. Могу я щось пропонувати, ваша мость? Думаю, що ви повинні вигнати гэтую ганебную пародію на принца і віддати іншому ягони легіони. Ягоная спадчинниця яшчэ юная, тому я з радістю прийму гэтую ролю. Урэшце-рэшт, я амаль такі ж, як ён, але... Не! Девіантний кавалок гауна. Домовились. Столас, я позбавляю тебе твоего статусу, твоей улады и твоего титула. Так! На наступное 100 годов. О, да блядь, серйозно? Тобі доведеться жити серед жихарів пекла і тішитися своїми грехами. Але що з моєю дочкою? Яна буде у порядку со своєю маті, здоровим батьком. Міркую, вирішили. Суд скончений, час обідать. Так, погнали, блядь, обедать! Бывай, Столас. Удачи у юрливой турме. Вы! Отчините двери зараз же! Столас? Что там здарилося? Я був вигнаний. Ти отстой, Столас! Гей, от'єбіся, курва! Не треба, Бліц. Я у порядку. Тобі б додому? У мяне больш няма дома. Няма больш нічого. Слухай, ходім со мною, га? Витягнем тебе отсюль, тобі потрібен притулок. Так, давайте больше не повторять. Дякую всім, дякую, але добре, по-мої, не треба кидати їх. Окей, добре. Гей, рада, что ты в порядку. Люблю тебя, Тат. Ось так. Ось так. Ось і все. Трохи водички не перешкодить. О, воду не удыхать, добро? Постарайся не захлебнуться. Історична епопея, перемога для бесов.
Дякую, Бліц. Дякую, Столас. За врятування. Заусюди. Гей, Столас, я. Перекладна гучка, студія кав'ярня.